банкаўскі крызіс у ЗША, падрабязнасці знікнення памочніка Мясніковіча і новы віток рэпрэсій з боку беларускіх уладаў. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і галоўныя навіны 14 сакавіка. Перад пачаткам роліка, калі ласка, падпішыцеся на наш канал ды націсніце на званочак, каб не прапусціць нашы новыя выпускі. А цяпер да навінаў. Найперш тое, што важна ведаць для бяспекі. Небяспека пагражае сем'ям тых людзей, каго раней пераследавалі ці шукалі ўлады. Сем'і ворагаў народа. Так рабілі пры Сталіне і Гітлеру. Да гэтага ўсё шло і пры Лукашэнку. У паведамленні Міністэрства ўнутраных спраў сёння прабегла такая інфармацыя. Цытата. «В нашей стране у боевиков, тут маются на увазе противники диктатуры, остались связи, в ряде случаев родственники и знакомые, которые образуют скрытые ячейки содействия преступной деятельности». Гаворка ў паведамленні ішла пра байцоў палка Каліноўскага, якія ваююць на баку Украіны. Але ключавое тое, што Губазік пайшоў па кватэрах родзічаў і знаёмых людзей, якія апынуліся на прыцэле. Сем'ям удзельнікаў пратэстаў, дзеячоў апазіцыі, людзей, якія падпісваліся за бабарыку ці выходзілі на дэманстрацыі, трэба падумаць пра сваю бяспеку. Паўтаруся, не толькі самім гэтым людзям, але і іх сем'ям. Нагадаем, што на мінулым тыдні Лукашенка загадаў правесці татальную зачыстку па ўсёй краіне. Пасля гэтага сталі паступаць звесткі аб сотнях обшукаў і затрыманнях ва ўсіх рэгіёнах. У людзей правяраюць тэлефоны і камп'ютары, шукаюць беларускую нацыянальную сімволіку, незалежныя выданні і ўсё тое, за што можна зачапіцца. У ЗША банкаўскі крызіс. 10 сакавіка SVB банк Крамянёвай даліны нечакана абвясціў аб банкрутстве. Па факце, гэта было другое па значнасці банкрутства за ўсю гісторыю ЗША пасля крызісу 2008 года. Людзі сталі масава здымаць свае ўклады і распрадаваць акцыі, спрабуючы захаваць свае зберажэнні. Эфектам даміно гэта зачапіла іншыя рэгіянальныя банкі ў ЗША. Як пішуць эксперты выдання Wall Street Journal, адной з асноўных прычын краху банка SVB, які і справакаваў далейшы крызіс, стала рэгулярнае павелічэнне працэнтнай стаўкі федэральнай рэзервавай сістэмы ЗША. Так, амерыканскі банкаўскі рэгулятар змагаўся з інфляцыяй. Выданне Business Insider тлумачыць крызіс так. Цытата. «Банк зрабіў звычайную працэдуру. Уклаў сродкі кліентаў у дзяржаўныя аблігацыі ЗША, якія за фактару інфляцыі і высокай працэнтавай стаўкі прывялі да моцных страт замест даходаў. У выніку з'явілася сур'ёзная запазычанасць перад кліентамі, і тыя сталі забіраць з банка свае грошы. Найгоршымі сцэнарамі цяперашняга абвалу могуць стаць абясцэньванне долара і паўтарэнне сусветнага фінансавага крызісу 2008 года. Аднак пакуль рынкі адносна стабільныя, а аналітыкі мяркуюць, што глобальны крызіс пакуль не пагражае. Бо даміно зачапіла толькі рэгіянальныя банкі і банкі асобных штатаў. А амерыканскія банкі-гіганты сур'ёзна падбалі аб сваёй абароненасці на выпадак паўтарэння 2008 года, калі абваліўся Lehman Brothers і найбольшыя іпатэчныя агенцтвы. Такіх банкаў з вялікімі незастрахаванымі дэпазітамі, як у SVB, у ЗША няшмат. Калі ж крызіс банкаўскага сектара ў ЗША пойдзе далей, то гэта прывядзе да росту еўра адносна даляра і падзення цэн на нафту і іншую сыравіну, што ударыць і па беларускай эканоміцы. Загадкавае знікненне памочніка Міхаіла Мясніковіча стала праясняцца. Праваабарончы цэнтр «Вясна» сёння паведаміў, што Дмітрый Шатко, імаверна, быў затрыманы на працы. Кажуць, што высокапастаўленага чыноўніка затрымалі па справе аб дыверсіі ў мачулішчах. Гэта, нагадаем, аэрадром пад Мінскам, дзе падпольшчыкі з дапамогай дронаў здолелі пашкодзіць каштоўны расійскі самалёт А-50. З таго борта ажыццяўлялася навядзенне ракет для ўдараў па ўкраіне. Пасля дыверсіі ў Мінску і вобласці сталі масава затрымліваць стралкоў, страйкбалістаў і рэканструктараў, бо падазравалі іх сувязь з падполлем. Па словах крыніцы, Шатко доўгі час быў звязаны з ралевікамі і час ад часу браў удзел у іх мерапрыемствах. Ён асабіста ведаў некаторых затрыманых па справе аб дыверсіі. Дзе цяпер памочнік Мясніковіча і якія абвінавачванні яму пагражаюць, пакуль невядома. Будзем сачыць за развіццём падзей.
Стала вядома, чаму многія прадукты цяпер не псуюцца. Але ці добра гэта для здароўя? Генеральны дырэктар Аб'яднанага інстытута энергетычных і ядзерных даследаванняў Акадэміі навук Андрэй Кузьмін у інтэрв'ю тэлеканалу СТБ расказаў, што ў Беларусі вядуць радыяцыйную апрацоўку прадуктаў. Фізік хваліць такі спосаб стэрылізацыі, бо апраменьваннем забіваюць усе патагены. Ён кажа, што радыяцыя не пакідае аніякіх слядоў у адрозненні ад традыцыйнай хіміі. Таму, кажа ён, баяцца такога спосабу апрацоўкі не варта, бо, цытата, «У Великабрытаніі такім спосабам стэрылізуюць нават каўбасу». Сапраўды, апрацоўка радыяцыі не беларускае ноу-хау. Такі спосаб выкарыстоўваецца ва ўсім свеце. Але ва ўсім свеце і найбольш цэніцца прадукцыя, якая нічым не апрацаваная, і тым больш не радыяцыяй. У многіх краінах такую нічым не апрацаваную прадукцыю асобна маркіруюць. І другое. А ці не парушаюцца правілы бяспекі падчас апрацоўкі ва ўмовах масавай уцечкі кадраў? Ведаеце больш? Пішыце нам у Тэлеграм ці на протонмейл рэдактара. Мы ўдзячныя за любыя падказкі. Працягваецца супрацьстаянне беларускіх і украінскіх памежнікаў. У пачатку сакавіка на пагранічным пераходзе Глушкавічы украінцы паставілі білборд з надпісам «Акупантам не месца на украінскай зямлі». А побач украінцы павесілі пудзіла ў расійскай вайсковай форме, якое назвалі Валерам. Макет повешенного военнослужащего в форме российской армии, которого представители Украины назвали Валерой, сказали, что это военнослужащий, убитый под Киевом. Это все делается с целью какого-то устрашения, это делается с целью какого-то психологического давления на военнослужащих, которые охраняют государственную границу нашей страны. Пасля з беларускага боку з'явіліся іншыя білборды. Выглядалі яны вось так. Сёння гісторыя займела працяг. Украінцы ўсталявалі наш беларускі нацыянальны бел-чырвона-белы сцяг побач з украінскім. Спадзяёмся, гэта вайна сімвалаў не перарасце ў гарачую. А вось так цяпер выглядае памежны пункт Кузніца-Брузгі на мяжы з Польшчай. Нядаўна польскі ўрад вырашыў умацаваць граніцу з Беларусю, бо баяцца правакацый. Паставілі процітанкавыя яжы і бетонныя загароды. Нагадаем, што Брузгі палякі закрылі ў 2021 годзе, калі мінскія ўлады пачалі гнаць туды мігрантаў з краін Азіі. На жаль, няма дня, каб мы не паведамлялі пра затрыманні. Стала вядома аб арышце дырэктара адной з найбольшых транспартных кампаній Беларусі. У студзені 2023 года дырэктара кампаніі «Мегасіла» Дмітрыя Марозава затрымалі разам з усёй сям'ёй. Гэта тое, пра што мы гаварылі ў пачатку выпуска. Па версіі Камітэта дзяржаўнага кантролю, затрыманне Марозава выкліканае нясплатай падаткаў. Але мы памятаем справы Бабарыкі і Тутбая. Дарэчы, у гэтую пятніцу 17 сакавіка гэтым найвыдатнейшым журналістам вынесуць прысуд. І ў Марозава справа выглядае чыста палітычнай. У верасні 22-го на Марозава пачалі пісаць пасквілі ў дзяржаўных каналах «Мегасілу». А гэта кампанія мае ў парку 80 грузавікоў і 200 чалавек персаналу, абвінавацілі ў тым, што супрацоўнікі кампаніі забяспечвалі пратэстоўцаў прахаладжальнымі напоямі, а Дмітрый змушаў супрацоўнікаў кампаніі сачыць за міліцыянтамі. Некалькі дзён таму па ўсіх дзяржаўных каналах выйшла відэа з Дмітрыем Марозавым, дзе ён прызнае, што ўдзельнічаў у пратэстах. У Іўі, гэта Гродзенская вобласць на мяжы з Літвой, даволі частая судовая справа, але незвычайны фігурант. Прысуд вынеслі маладому ксяндзу. Ён п'яным папаў у аварыю і пакінуў на месцы здарэння паміраць пасажыра. Ксяндзу 30 гадоў. Ехаў выпіўшы, і яго вынесла за праезную частку. Машына перакулілася некалькі разоў, ад чаго 31гадовага пасажыра пакалечыла. Кіроўца ж проста ўцёк з месца здарэння, а пасажыр памёр. Падчас следства абвінавачаны казаў, што не памятае абставін аварыі. Але следчыя выявілі, што святар забраў машыну ў свайго сябра, з якім у той дзень і выпіваў. Уладальнік аўто пайшоў спаць, а асуджаны вырашыў пакатацца са знаёмым. Паводле экспертызы, у момант здарэння аўтамабіль ехаў з хуткасцю 114 км на гадзіну, замест дазволеных 90. Прысуд сур'ёзны. 7 гадоў пазбаўлення волі. Крытыка савецкага перыяду цяпер лічыцца экстрэмізмам. Такімі абвясцілі 12 нумароў часопісаў «Наша гісторыя» і «Архэ». Экстрэміскімі то ў нашай краіне прызналі ўжо тысячы выданняў і кніг,
Але у выпадку нашай гісторыі чапляе фармулёўка. У нумарах, цытата, у форме схаванай, але лёгка распазнавальнай экстрэмісцкай тэматыкі прыводзяцца ідэі, якія, цытата, дыскрэдытуюць і ачарняюць савецкую ўладу і савецкае мінулае Беларусі. Таксама ўлады угледзелі, таксама цытата, прапаганду пратэсных ідэй, установак і схем дзеяння пратэстоўцаў у барацьбе за змену ўлады ў краіне па прыкладзе дзеянняў рэвалюцыйна-актыўных народных мас у іншых краінах і іншых гістарычных эпохах. Рашэнне суда Цэнтральнага раёна Мінска набыло сілу 9 сакавіка. Суддзёй была Вольга Манкевіч. Колькі чалавек патрэбна, каб перанесці рэальнага пітона? У гарадзенскім заапарку пачалі рамонт басейна ў тэрарыуме, дзе жыве сеткаваты пітон. Перад пачаткам работ вальер трэба было вызваліць. Гарадзенскі заапарк паказаў на відэа, колькі спатрэбілася супрацоўнікаў для таго, каб вырашыць гэтую задачку з зорачкай. Два, три, четыре, пять, шесть, семь, 8 человек. Вось такія навіны аўторка. Дзякуй, што былі з намі. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце свае заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу ніву, глядзіце нашу ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.